Бусли у народных павер'ях многіх культур сімвалізуюць поспех і шчасце. О, шырока распаўсюджана прымета, што бусел, які звіў гняздо на даху дома, прыносіць сям'і дабрабыт. О, добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. А я чытаю вельмі цікавую кнігу, энцыклапедыю прыроды. Ой, оказывается, мы, буслы, такія важныя птушкі, напэўна, можна сказаць, галоўныя на зямлі. Ой, Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Буслік. Добры вечар, Яна. Ого! А што ты сёння такі важны, Буслік? Магу сабе дазволіць. Чаму гэта? Таму што я паходжу з вельмі высакароднага сямейства бусліных. Ого! А адкуль ты ведаеш? З энцыклапедыі прыроды, мне яе коска дала. І што яшчэ пра вас пішуць? Што да нас, буслоў, паўсюль ставяцца з вялікай павагай. Мы нават з'яўляемся сімвалам краіны. Пагаджуся, гэта вельмі ганарова. Між іншым, жыць побач з маімі сваякамі вельмі добрая прымета. Так што і вам усім пашанцавала, што вы апынуліся пад адным дахам са мной. Ого! Буслік, а не занадта высока ты дзюбу задзіраеш? Ну-ну-ну, Янка, звяртайся да мяне больш ветліва, і нічога я не задзіраю. Буслік, а давай у тваёй энцыклапедыі пра мяне прачытаем. Можа, я таксама высакародная. Ну, калі ласка. Давай пачытаем. Так, ага, на літару Л. Л. А, ліса, а вось знайшоў. Давай, хутчэй чытай. Не прыспешвай мяне. Я чытаю. Ліса, млекакормячае сямейства псовых. Ой, не магу. І што тут смешнага? Як што? Ты не зразумела, хто твае суродзічы? Звычайныя сабачкі. Між іншым, сабачкі вельмі сімпатычныя, а яшчэ дружалюбныя. А што там яшчэ пра ліс напісана? Ой, у даўніну жывёлы лічыліся увасабленнем хітрасці і знаходлівасці. У казках ліса часцей за ўсё выступала як падманшчыца. Але гэта было даўно. Ну, твае продкі дакладна не былі высакароднымі. І што з таго? А тое, што буслы лепш за ліс. А вось і не. Ты будзеш спрачацца з энцыклапедыяй, Янка? Там так не напісана. Але гэта і так зразумела. І нічога не зразумела. А ведаеш што, Буслік? Ой, што? Я зараз паклічу Лелю. Яна не горш за энцыклапедыю ведае усё пра ўсіх звяроў і птушак. Ой, думаеш, яна скажа табе штосьці іншае? А зараз мы гэта і праверым. Леля! Леля! Калі ласка, ляці да нас! Добры вечар, хлопчыкі і дзяўчынкі. Прывітанне, маленечкі. Клікалі мяне. Клікалі. Прывітанне, Леля. Добры вечар. Леля, ты ж пра жывёл і птушак усё ведаеш? Ну, даволі многа, а хто вас зацікавіў? Як хто? Вядома, мае сваякі. Высакародныя буслы. І ліскі. Леля, Буслік прачытаў у энцыклапедыі, што жыць побач з яго сваякамі ганарова. Тут так напісана. А мае суродзічы проста і сабачкі, і ніхто не ганарыцца суседствам з намі. О, і гэта не я прыдумаў. Буслік, вельмі добра, што ты такі цікаўны і чытаеш розныя кнігі, нават энцыклапедыі. Але вынікі з таго, што прачытаў, ты, на жаль, зрабіў няправільныя. Во-во! Вырашыў, што ты, хаця і маленькі, ужо высакародны і задраў дзюбу. На самой справе, сябры, зусім не важна, хто з якой сям'і. Чаму гэта? Таму што нараджэнне не наша заслуга. Проста так адбылося, што хтосьці нарадзіўся буслом, а хтосьці ліскай. Вось так, Буслік. А называцца высакародным можа хто заўгодна, толькі не за паходжанне. А за што? За добрыя ўчынкі, за тое, як ты ставішся да тых, хто побач. Напрыклад, ганарыцца без прычыны, Не высакародна. лічыць сябе лепшым за ўсіх. Не высакародна. І таго, хто ставіць сябе вышэй за сяброў, толькі з-за паходжання, упэўнена, таксама нельга назваць высакародным. Так. Буслы твае сваякі не хваляцца тым, што яны сімвалы краіны. Сапраўды, гэта вельмі сціплыя і працавітыя птушкі. Яны будуюць буслянкі, гадуюць сваіх птушанят і вельмі ўдзячныя, калі хтосьці ім дапамагае. А ёечкі, а я так узрадаваўся, што высакародны, і паводзіў сябе зусім непрыгожа. Яначка, прабач, калі ласка. Добра, прабачаю. Буслік, проста ты яшчэ маленькі і не разабраўся, чым трэба ганарыцца, а чым не. А між іншым, прасіць прабачэння і дараваць высакародна. Бачыце, нас вызначае не паходжанне, а ўчынкі. Ой, дзякуй, Леля. Цяпер я ўсё зразумеў. Буду старацца рабіць толькі добрыя ўчынкі. І я таксама. Ой, Яначка, а магу я чым-небудзь табе дапамагчы? Дзякуй, Буслік. Я падумаю. А табе патрэбна мая дапамога? Разумнікі мае, вы ж зараз можаце дапамагчы усім гледачам. З задавальненнем. А што трэба рабіць? Настроіць усіх на добры сон, выбраць і ўключыць цікавую казачную гісторыю. Ой, гэта мы мігам. Глядзім мульцік, сябры. Ой. Ой. А зараз, мае маленькія, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі. Дабранач, сябры. Чароўных сноў, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.